Гэта пара, вітаю вас. У Беларусі пачаліся тыя яшчэ працэсы. Дзіўныя целарухі рэжыма. І украінцы звяртаюць на гэта ўвагу на самых папулярных каналах. Там Дмітро Гордон, Фабрыка новын, фізіяномія Лукашэнкі праз кожнае відэа. Што насамрэч адбываецца? Чаму такая медыйная актыўнасць Лукашэнкі? Рэжым пачаў спробу развароту на захад. Расія нічога не ў змозе зрабіць. Якія мэты ставіць перад сабой Лукашенка і чаму гэтым мэтам не наканавана спраўдзіцца, пра гэта ў нашым відэа. Пэўныя дэталі, словы, пэўныя нюансы нельга не заўважыць. Давайте я пачну з дробных такіх маніпулятыўных рэчаў. Заява, што ў Беларусі будзе новы прэзідэнт. Перад 20-м годам ён такія намёкі рабіў. І бачыце, чым это все скончылася. Лукашэнку ад прэзідэнцкага трона проста не адарваць. Это немагчыма. Толькі вынесці наперад нагамі у музей савецкіх скульптураў. Это адзіны варыянт. Тым не менш, рэагуюць на все гэтыя заявы. Другая рэч, гэта украінцы рэагуюць на беларуска-украінскую мяжу. Лукашенко вешае локшыну на вушы расейцам, паводзіць сябе, дарэчы, як кадыраўцы, так? Унікае вайны і проста здзекуецца на відэа, раздае інтэрв'ю, клянецца ў вернасці. Украінцаў і НАТО звярамі называе. А пры гэтым абсалютна займаецца імітацыяй. Украінцы ў курсе, хоць выходзяць матэрыялы у Associated Press. Беларускі журналіст напісаў матэрыял, што все, на беларуска-украінскай мяжы нейкія знішчальнікі, супрацьпаветраная абарона, это ж абарончая аперацыя. А тут жа гутарка пра напад нейкі ад Лукашэнкі, каб дапамагчы свайму расейскаму калегу. Гутарка пра напад павінна весціся, а там абсалютна нічога няма. Украінцы праінфармаваныя проста усміхаюцца з гэтага. Абсалютная імітацыя. Трэці момант, такі самы важны для нас, гэта тое, што Лукашенка пачынае разварот на захад, каб адмянілі, прынамсі, частку санкцый, каб ён мог дыверсіфікаваць экспарт, прывязаны сёння да Расіі проста да крытычных аб'ёмаў. І вось тут момант. Рыхтуецца выпуск нейкай часткі палітвязняў. Я так разумею, каб нейкія сігналы слаць на захад. Значыцца, спусцілі з ланцуга Юрыя Воскресенскага, ён угаворвае, пішыце памілаванне і гэтак далей. Нібыта падпісалі ўжо сотні палітвязняў, рыхтуюць гэты выпуск. Это, канешне, не вырашыць нейкім чынам праблему. Такіх палітвязняў з першага эшалона, знакамітых людзей, пэўна, не будзе. Лукашенко іх проста ненавідзіць і знішчае зажыва. Але тым не менш хочуць нейкі сігнал паслаць. Палітвязняў па падліках весны перманентна у раёне 1500 чалавек перманентна. А насамрэч такіх людзей можа быць пад 10 000. Пэўныя спецыялісты выказваюцца. І все, хто гэтым людзям дапаможа. Тут толькі радыкальнае мілітарнае ўмяшальніцтва, каб прыбраць Лукашэнку. Тым не менш, сігналы на захад шлюцца. Дыпламатыя працуе, калі Рэжанкова і Пяткевіч дыпламатамі можна назваць, скажам так. Дыпламаты ў стылі Гімлера, паводзіны таксама падобныя. Тым не менш ёсць поспех, таму што на захадзе ёсць пэўныя эліты і эліткі, зацікаўленыя, каб шоў гандаль, каб быў транзіт, каб пэўныя санкцыі зняць з Белкалія, можа быць з Белавіі і гэтак далей. І тут можа быць пэўны поспех, і часткова гэтым манеўр Лукашэнкі на захад можа атрымацца. Паўстае пытанне, а якім чынам ты ўвогуле наважыўся на гэта пайсці і не баішся таго, што цябе прыкончаць расейцы за такія ферцеля? І тут важная рэч. Лукашенко паглядзеў на наступствы курскай аперацыі. Ён звярынай чуйкай адчувае, што пуцінскі рэжым ідзе да дэстабілізацыі, таму што, даруйце, якія б не былі вынікі гэтай курскай аперацыі, ужо відавочна, што адбыліся рэчы, якія ўвогуле адбыліся ўпершыню ў гісторыі чалавецтва. Гэты момант тлумачыць вайсковы эксперт з Украіны Сергій Грабскі. З ім выйшла гутарка на партнёрскім канале «Рацыя». Поўная версія гутаркі, лінк пад гэтым відэа. Дык вось пра гэту унікальную рэч падчас курскай аперацыі тлумачыць Сергій Грабскі. Давайте просто замислимося, який історичний період ми з вами живемо. Просто один приклад, що вперше в історії світової цивілізації
Країна, яка не має ядерного потенціалу, атакувала країну, яка має ядерний потенціал, і взяла під контроль частину території. І що? І нічого. Зверніть увагу, буквально через пару днів вже почалися розмови про те, що Україна може отримати ракети більшої дальності дії. Що говорить про те, що ми з вами живемо в такий глобальний період часу, коли змінюється фактично вся структура світової безпеки. Курская аперацыя гэта толькі прэлюдыя. Лукашенко гэта разумее. Ужо відавочна, што украінцы гатовыя ўдарыць о нейкай іншай вобласці Расіі, і гэта яшчэ паскорыць дэстабілізацыю пуцінскага рэжыма. Што украінцы ўжо прыстрэльваюцца да Чангарскага мосту, да Крымскага мосту, што будзе аперацыя па Крыме, і Пуціну канец. Это канец Пуціна адназначна. Лукашенко гэта бачыць і разумее. А тут яшчэ праблема з эканомікай. Абвал эканомікі можа здарыцца ў Расіі. Вось чаму Лукашенко стукаецца ў Індыю, шукае розныя варыянты. І, канешне, яму патрэбная дыверсіфікацыя экспарта, бо ён на 60+ адсоткаў экспартам прывязаны да Расіі. Там абвал, у Беларусі абвал, і таксама для Лукашэнкі катастрофа і дэстабілізацыя. А ён хоча гэтага абмінуць. І ён спрабуе зрабіць гэты манеўр на захад, і ўжо не зважае на Пуціна, і ўжо і рызык такіх сур'ёзных няма. Канешне, раздае інтэрв'ю расейцам, расказвае, які ён суперсаюзнік. Украінцы зверы, значыцца, НАТО зверы, што мы ім пакажам. Путину говорит: Володя, ядерное оружие, мы вдарим по ним в тяжелый момент. А сейчас я не могу, сейчас я нет. Сейчас отпускная кампания, уикенды, выходные, не можем Украину атаковать, но в нужный момент подставим плечо. А Зеленскому кажут: Володя, слава Украине. Вот это вот типовая поводина Лукашенко. И он, в принципе, ніколи не адмаўляў сваёй такой стратэгіяй. І вось праблема з Пуціним, амаль нейтралізаваная, але ёсць адна важная кампанента, каб застацца пры ўладзе. Патрэбнае псеўдаперамір'е па Ўкраіне, а там будь-што будзе. І гавораць жа пра гэта псеўдаперамір'е, так? І ў такім разе можа быць такі саслаблены варыянт Расіі, Пуціну будзе там, ці там камусьці іншаму не да Лукашэнкі, а Лукашенко будзе тут, значыцца, экспарт дыверсіфікаваць і сядзець на некалькіх крэслаў, і займацца там нібыта лібералізацыяй. Канешне, ён ужо прызвычаіўся да сітуацыі канцлагеру. Яму ён жывіцца ненавісцю да беларусаў. Яму беларусы падабаюцца толькі на чацвярэньках, там на каленях, і гэта не памяняецца. Толькі самым радыкальным чынам. Але тым не менш пэўныя гульні з захадам будуць адбывацца, патрэбнае псеўдаперамір'е. І тады перамір'е ж заключана, і аперацыі па Беларусі мілітарнай не будзе. Але Александр Рыгорович вымушаны вас расчараваць. Псеўдаперамір'е па Ўкраіне, колькі б вы пра гэта не казалі, яго не адбудзецца, а чаму простымі словамі тлумачыць Сергей Грабскі. Внаслідок своєї безумної політики Путін призвів до того, що на сьогоднішній день для того, щоб Росії відновитися до потенціалу 24 лютого 2022 року, їй знадобиться 10 років. 10 років. Тому любе перемир'я, воно грає на руку окупантам. Ми це прекрасно розуміємо, як складно б нам не було. Ну і давайте навіть такий самий простий варіант, що на сьогоднішній день військова економіка країн Заходу розкручується настільки, що говорити про перемир'я просто недоцільно. Власне, ці події розвиваються в інтересах України, і Україна буде робити все, щоб розгромити ворога, не даючи йому можливість оговтатися, зосередитися і продовжувати наступальні дії. Такім чынам, гэтае трукацтва з псеўдаперамір'ем хутчэй за ўсё не спрацуе. Тым больш да выбараў у Злучаных Штатах. Там жа можа перамагчы мужчына, які працэсы крушэння дыктатарскіх эканомік запусціць, і ўсё адбудзецца вельмі хутка, это все разумеюць. І так можа падавацца, што пакуль Лукашенко, што ягоны манеўр на захад паспяховы, што ў яго атрымліваецца. Дарэчы, пра гэта казаў Зенон Пазняк, што добра, каб так было. Это правильная тактика падчас вайны раз'ядноўваць хаўруснікаў. Таму это абсалютна станоўчы працэс для нас. Давайте будзем шчырымі, толькі парадавацца на сённяшні момант можна. І Лукашенко, можа быць, думае, што тут ён выкруціцца зноўку, што яму все даруюць, але даруйце, Александр Рыгорович, вы нарваліся па поўнай праграме, давайте будзем рэалістамі. У 2020 годзе, значыцца, пасля ўсіх падзеяў, зачысцілі беларускі плацдарм, меўся жа быць выпуск палітвязняў. У другой палове 2021 года, увосень,
Адмянілі гэта, зачышчалі плацдарм, рыхтаваліся да вайны. Ты ж даў, ты ж суагрэсар у этой вайне, ты ж вайсковы злачынца. Падраздзяленні твае нават былі ва ўкраіне. Ты ж збіраўся тут это самае кантроль над 3 вобласцямі украінскімі трымаць. Вайсковы злачынца прапусціў акупанта праз суверэнную тэрыторыю, гэтаму няма даравання. Якія б там ні былі дамоўленасці з адміністрацыяй Зеленскага, ва ўкраіне вельмі важнае грамадскае меркаванне, а там меркаванне, там у мільёнаў людзей жыццё паламанае з-за Лукашэнкі. Яно такое, што з ім трэба будзе разабрацца. І таму гэтая карта з мілітарнымі падраздзяленнямі, яна і дапамогуць украінцы. Все это будзе разыграна ў патрэбны момант, а пакуль украінцам выгадна, значыцца, каб не было нейкіх правакацый з беларускай тэрыторыі. Далей, давайте пра Польшу. Што, не нарваўся Лукашенко? 21 год, 24 год, мігранцкі крызіс, вся Польша шумела. Што, не адкажа за гэта, вы думаеце? Адкажа, канешне. А гісторыя з ядравай зброяй. Палякі вельмі гэтага баяцца. Тут жа размова вядзецца, каб тактычная ядравая зброя ў Польшы з'явілася. Пакуль не з'явілася, ну, планы такія ёсць. Вялікая для Польшы пагроза. Навошта ім трэба пісаць там планы адступлення за Віслу, потым ісці ў контратаку, адваёўваць тэрыторыі? Навошта ўвесь гэты стрэс? А польскія палітвязні, ну, этнічныя палякі, нашыя людзі насамрэч, больш нашыя, чым многія беларусы. Анджэй Пачобут ці Андрэй Пачобут і іншыя. То, што іх не маглі адпусціць, не маглі дамовіцца, што гэта ёсць такое. Канешне, палякі гэтага не даруюць. І я ў папярэднім відэа тлумачыў. Всё высунутая ініцыятыва. Польскі генерал аўтарытэтны Вальдэмар Скшыпчак у аўтарытэтным часопісе «Впрост» напісаў, што все трэба ствараць беларускі легіён. Рэсурсаў вось так у Польшы людскіх беларусаў. Ахвочых далучыцца, скажем так, прафесійна, так, рабіць беларускае прафесійнае войска. І палякі зараджаюцца на мілітарную аперацыю, каб прыбраць Лукашэнку. Літва. Ну, не маглі літоўцы нічога зрабіць, ну, званілі ва ўсе званы. Што Астравецкая АЭС пад самай Вільняй, што гэта таксама такі вот гібрыдны вайсковы фактар уздзеяння на Літву. Тады нічога не маглі зрабіць, так? Калі б не выстаяла Украіна, яны наступныя. Тут жа ж Муравейка, сённяшні кіраўнік Генштаба, ўжо тут выступаў, што трэба прарубаць калідор да Калінінграда. Што, літоўцы не будуць тапіць, каб вырашаць пытанне з лукашэнкаўскім рэжымам? Будуць, канешне. І будзе па Беларусі мілітарная аперацыя. Падрыхтуюць беларускіх байцоў, будзе эта аперацыя. Будзе недастаткова сілаў, дапамогуць абставіць все нармальна. І гутарка ж не вядзецца пра акупацыю якую-небудзь, каму трэба кагосьці карміць. Гутарка вядзецца пра самадастатковага, дэмакратычнага, прадказальнага суседа, які не ўваткне табе нож у спіну. Вось і все. Вось што ім патрэбна. Захад пабачыў, якая жудасная пагроза з беларускага плацдарму. Ядравая зброя, ніколі ў гісторыі такога не бывала, а можа здзейсніцца з беларускай тэрыторыі. Каму гэта трэба? Ім патрэбны абарончы пояс заходняй цывілізацыі. ЗША гэта патрэбна, дарэчы. Таму што паслабленне ў гэтым рэгіёне, паслабленне пазіцый Злучаных Штатаў, у іх і так хапае праблемаў. Ім патрэбная Беларусь у НАТО, вельмі патрэбная так усходні фланг НАТО. Прытым заможная, забяспечаная краіна з рэсурсамі, людскімі, прыроднымі рэсурсамі. Было ў папярэднім відэа, я тлумачыў, чаму Беларусь можа стаць першай краінай свету. З працавітым народам, такім народам, здольным на неймаверную самаарганізацыю, все абсалютна беларусы арганізуюць і будуць надзейным, нармальным абсалютна партнёрам. Ну, таму мілітарная аперацыя па Беларусі будзе. Наперадзе нас чакаюць ужо ў перспектыве сярэднетэрміновай тыя яшчэ працэсы. Так? Тое, да чаго ўсё шло, вось будзе кульмінацыя. Канешне, пэўныя дэмакратычныя суб'екты і фактары, дэмсілы так агулам, падаецца, што яны не гатовыя, займаюцца, мне падаецца, не тым, чым трэба займацца. Я ўжо не выступаў з этой нагоды, раздача там пэўных тытулаў нацыянальных лідараў і гэтак далей. Па-мойму, это не вельмі прыстойна ў дачыненні да пэўных людзей, якія тут жыццё гатовыя за Беларусь аддаць. І сёння не ведаем, ці жывыя яны ўвогуле ў гэтых лукашэнкаўскіх катавальнях. Такія тытулы нацыянальны лідар не раздаюцца на нейкіх там канферэнцыях невядома кім.
А такія рэчы заслугоўваюцца, такія людзі папулярныя павінныя быць. Але неважна, ёсць нейкая інстытуалізацыя там і гэтак далей. Як казаў Зянон Пазняк, калі ўсё пачнецца, то ўсё будзе, ўсё арганізуецца. Беларусы абсалютна змогуць гэта арганізаваць. Ёсць праблема, што вот гэты перыяд транзітны, так яго назовем, пераходу да дэмакратыі, што рабіць з гэтымі бандзюгамі, з вайсковымі злачынцамі, што рабіць з патэнцыйнымі бандамі ў будучым вот гэтых розных амапаўцаў, людзі, у якіх па локаць у крыві рукі, от як, што, як рэалізоўваць. І Сергій Грабскі, чалавек, які узнагароджаны найвышэйшымі ўзнагародамі НАТО, які ветэран іракскай кампаніі, які быў у стромных краінах, калі тыя былі ў такім крызісе, дзе абсалютна там сістэма кіравання мянялася, што рабілі там і што вось можа быць у Беларусі, каб не здарылася калапсу пасля падзення абрынання гэтага рэжыма. Паслухайце меркаванне Сергія Грабскага. Коли білоруські визвольні сили зайдуть на територію Білорусі і візьмуть під контроль ситуацію в країні, то ми розуміємо прекрасно, що хтось має за це фахово відповідати. І ця фахова відповідальність буде покладатися саме на ці підрозділи. Йдеться не тільки про легіон, я б вже трошки розширив це питання і створення таких підрозділів, як Національна гвардія, яка перебирає на себе відповідальність за внутрішню ситуацію в країні. Тому що давайте не забувати, армія, вона виконує завдання тільки по зовнішньому захисту просторів. Підрозділи поліції, підрозділи Національної гвардії мають бути присутніми. Тому такі ініціативи є надзвичайно важливими. Хто знає, можливо, десь в Литві вже готуються такі підрозділи, вони не дуже афішуються, в Латвії і так далі. Тобто всі країни мають долучитися до того, щоб створити на своїх кордонах безпечну, передбачувану європейську Білорусь. Ну, як я сказав, я припускаю цілком ймовірно створення таких паралельних структур, які будуть займатися вже безпосередньо забезпеченням правопорядку і спокою на території країни. Можливо, йдеться про створення якогось політичного руху і так далі, тому подібне. Тобто ми маємо бути готові, ми з вами живемо в одному регіоні, це і країни Балтії, і Польща, і Білорусі, Україна, для того, щоб мінімізувати негативні наслідки колапсу режиму Лукашенка. Це є обов'язковою нашою умовою, тому що це буде в інтересах як країн Балтії, Польщі, України, так і самої Білорусі. Мінімізувати ті негативні наслідки, тому що, самі розумієте, після колапсу може настати ситуація хаосу, терору, невизначеності. Тому треба бути готовими до цього вже. Але треба брати на себе відповідальність. Відповідальність беруть ті, у кого голова і серце болить за свою країну. Тому такі ініціативи треба вітати і навіть розширювати. Для того, щоб ми всі жили в мирі і спокої наступні сотні років. Таким чынам я падсумую. Пуцінскі рэжым няўхільна ідзе да дэстабілізацыі. Лукашенка гэта разумее. Лукашенка бачыць, што Пуцін саслаб. Ён пачынае спробы манеўру на захад і будзе падавацца, што ёсць поспех, там дыпламатыя працуе там і гэтак далей. Але праблема псеўдапірамір'я ва ўкраіне заключанай не будзе. Тое, што крытычна патрэбна Лукашэнку, і калі там у Расіі здарыцца дэстабілізацыя і хаос, тады па Беларусі будзе праведзеная мілітарная аперацыя, пераважна беларусамі. Тэрмін усяго гэтага 2025 год, я мяркую, ці раней, калі самыя беларусы зарыентуюцца і ўсё зробяць унутры краіны. Да сустрэчы.